Кацяльён, мінуэт, мазурка і вальс. Сёння ў рамках дабрачыннай навагодняй акцыі «Нашы дзеці» ў Гомелі прайшоў кадэцкі баль. Пад гукі камернага аркестра Гомельскай абласной філармоніі на паркет выйшлі 180 удзельнікаў танцавальнага марафону. Нашы карэспандэнты з падрабязнасцямі. До початку балю есть еще несколько десятков хвилин, и гэты час кадеты выкарыстовывают у якости апошней репетиции. Хоть по великим рахунку кожный рух классичных бальных танцев им не просто добра вядомы, але и выконывается практично автоматично. Двойчы на тыдзень у Гомельским кадетским училище проходят занятки по хореографии, а тому танцевать тут может кожный выхованец. Урэшце шмат хто з іх у будучым стане афіцэрам, а гэта не толькі пагоны з оркамі, але і высокая культура. Раней, дарэчы, без афіцэраў не абыходзіўся ні адзін баль. І кожны кадет должен, ну, как обязан даже знаць танцы, так как военный человек, он как из ну, раньше светские мероприятия, там всякие военные участвовали, как бы танцевали и разучиваем там разные танцы, которые нам пригодятся в будущем, если мы станем военными, так как в высших учебных заведениях тоже участвуют. Всяких таких мероприятиях. Ну и получается вот, а этот балл это как экзамен, то есть получается подытоживаем то, что выучили и покажем это. Кадэцкія балі ў вучылішчы праводзяцца ўжо некалькі гадоў, але да мінулага года яны праходзілі выключна ў сценах установы. Па ініцыятыве старшыні аблвыканкама Геннадзя Салаўя летась балю першыню прайшоў у палацы Румянцавых і Паскевічаў, сёлета ў палацы Чыгуначнікаў. Сярод новаўвядзенняў сёлетняга балю – музычнае суправаджэнне камернага аркестра Гомельскай абласной філармоніі і афіцэрскі вальс. Упершыню на паркет выйшлі яшчэ і настаўнікі. У час, калі яны вучыліся ваеннаму майстэрству, мінуэты і мазуркі ў абавязковую праграму не ўваходзілі, але сёння яны танцуюць не горш за сваіх выхаванцаў. Апрача таго, у гэтым годзе на баль запрасілі яшчэ і партнёраў – ансамбль спартыўна-бальнага танца «Элегія» і выхаванцаў Гомельскага яслі-сада номер 33. Хто ведае, магчыма, гэтыя пяцігадовыя хлопчыкі і дзяўчынкі з часам таксама прыйдуць у кадэцкае вучылішча і таксама будуць выконваць полькі, мазуркі і падэграсы. Дарэчы, па словах сучасных выхаванцаў установы, вучыцца танцаваць усё ж такі больш цяжка, чым займацца страявой падрыхтоўкай. Праўда, аб гадзінах, праведзеных у кабінеце харэаграфіі, ніхто не шкадуе. Для мяне цяжэлее танцаваць, ведь в танцах главная собранасць, чёткасць і, канешне ж, это эмоцыі, которые ты излучаешь. И это все гармонирует и смотрится очень великолепно. И это нужно тренировки. А строевая тоже тяжелая. И для этого тоже нужно стараться, потому что там четкость, ясность. И строевая также тяжелая, но тяжелее танцы. Алексей Сенцюров, Алина Василюк, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».